Снежная королева. Апавяданне першае, люстэрка і ягоныя скепкі. Жыў быў злосны троль. І зрабіў ён аднойчы такое люстэрка, у якім все добрае і цудоўнае станавілася амаль нябачным, а ўсё непрыстойнае і пачварнае выпіналася яшчэ больш. Служкі троля паўсюль з'яўляліся з люстэркам, і тыя людзі, якія адбіваліся ў ім, бачылі сабе ў скажоным выглядзе. Але тролю і ягоным памагатым гэтага падалося замала, і яны захацелі ўзняцца ажно на неба. Чым вышэй яны караскаліся, тым больш люстэрка курочылася і гнулася. Раптам яно паляцела дадолу і разбілася на друзачкі. Яны нарабілі больш бяды, чым само люстэрка. Камусьці аскепкі траплялі ў вока, і чалавек пачынаў бачыць усё наадварот або прыкмячаць у кожнай рэчы толькі дрэннае. У кагосьці аскепак захрасаў у сэрцы, і яно ператваралася ў кавалак ільду. Багата аскепкаў разляталася па свеце. Давайце паслухаем гісторыю пра іх. Апавяданне другое, хлопчык і дзяўчынка. У буйным горадзе ў суседніх дамах жылі двое дзетак. Яны любілі адзін аднаго як брат і сястра, а пад іхнімі вокнамі цягнуўся вадасцёкавы жолуб. Бацькі хлопчыка і дзяўчынкі паставілі ў яго вазоны з ружамі. Улетку хлопчык і дзяўчынка часта сядзелі на лавачцы пад ружамі, а ўзіму на вокнах з'яўляліся марозныя ўзоры. Але дзеці награвалі на пячы медныя манеты і прыкладывалі іх да замёрзлага шкла. На гэтым месцы ўзнікалі кружочкі, праз якія дзеці кожны са свайго акна пазіралі адно на аднаго. Хлопчыка звалі Кай, а дзяўчынку Герда. Неяк увечары Кай убачыў, як адна сняжынка ўпала на край вазона і пачала павялічвацца, пакуль не ператварылася ў жанчыну, захутаную ў белы плащ, сатканы з мільёнаў снежных пацеркаў. Яна была з асляпляльнага белага льду, але жывая. Вочы блішчэлі, як зоркі. Жанчына павабіла хлопчыка рукой, але той спалохаўся і адскочыў ад акна. Наступнага дня быў выдатны марозік, а потым зрабілася адліга, а там і весна прыйшла. Кай і Герда сядзелі на сваёй лавачцы пад ружамі і разглядалі кніжку з малюнкамі. «Ай!» – раптам ускрыкнуў хлопчык. «Мне кальнула ў сэрцы і нешта трапіла ў вока». Бедны Кай! Як вы ўжо здагадаліся, гэта былі аскепкі чароўнага люстэрка. З гэтай пары ён стаў бачыць у людзях толькі іхнія недахопы, навучыўся дражніць усіх суседзяў і нават кпіць са сваёй старэнькай бабулі. Аднойчы зімой Кай узяў санкі і пайшоў на плошчу. Там было шмат дзяцей. У самы разгар забавы пасярод плошчы з'явіліся вялікія белыя сані. Кай хутка правязаў да іх свае маленькія санкі. Яны панесліся, потым павярнулі ў правулак і выехалі за гарадскую браму. Нечакана сані спыніліся, і з іх падняўся чалавек. Гэта была высокая, прыгожая белая жанчына, снежная каралева. «Цудоўна праехаліся», – прамовіла яна, – «але ты зусім замёрз, лезь у маё футра». Яна пасадзіла хлопчыка на калені, затуліла сваім футрам. Кай быццам праваліўся ў сумёт. Снежная каралева пацалавала яго ў лоб, і ён забыўся на Герду, і на бабулю, і на ўсіх дамашніх. Калі Кай не вярнуўся, усе вырашылі, што ён патануў у рэчцы. Але Герда не хацела даваць гэтаму веры. Сонечнай веснавой раніцай яна вырашыла пайсці да рэчкі і спытаць пра яе Кая. «Ці праўда, што ты забрала майго пабраціма? Я падару цябе чырвоныя чаравічкі, толькі вярні мне яго». Апавяданне трэцяе. Квітнік жанчыны, якая ўмела чараваць. Дзяўчынка села ў човен і кінула чаравікі ў ваду. Плынь панесла непрывязаны човень, і неўзабаве ён прыстаў да берага. На беразе стаяў сімпатычны домік з каляровымі вокнамі і саламянай страхой.
Вакол дома раскінуўся вялікі вішнёвы сад. Абапіраючыся на кульбу, на двор выйшла старая жанчына у капелюшы, упрыгожаным цудоўнымі кветкамі. «Дзіцятка маё, якім чынам ты апынулася так далёка?» – спытала яна. Дзяўчынка ўсё расказала. Бабуля пачаставала яе ягадамі, а пакуль Герда ела, старая расчэсвала яе воласы залатым грабеньчыкам. Чым даўжэй яна часала Герду, тым больш тая забывалася на свайго Кая. Жанчына вельмі хацела пакінуць Герду ў сябе, таму яна дакранулася сваёй кульбой да ўсіх ружовых кустоў у садзе, і яны сышлі глыбока ў зямлю. Чараўніца баялася, што Герда, зірнуўшы на іх, успомніць Кая і уцячэ. Зрабіўшы сваю справу, гаспадыня павяла госцю ў кветнік. У Герды і вочы разбегліся, тут былі кветкі з усяго свету. Мінула шмат дзён. Дзяўчынка разглядала капелюш жанчыны і пабачыла ружу, якая тая забыла схаваць. «Вой, як жа я забавілася!» – апамяталася Герда. «Мне трэба шукаць Кая!» Дзяўчынка падашла да весніц, расчыніла іх і пусцілася бегчы басанож па дарозе. Лета прайшло, на дварэ стаяла позняя восень. Апавяданне 4. Прынц і прынцэса. Ах, як жа балелі ейныя бедныя стомленыя ножкі. Герда прысела адпачыць. На лузе, акурат перад ёй, круціўся вялікі крумкач. Ён спытаў дзяўчынку, чаму яна блукае па белым свеце адна-аднюсенька. Герда распавяла крумкачу сваю гісторыю і спыталася, ці не бачыў ён Кая. «Можа, гэта і быў твой Кай, але цяпер ён, напэўна, забыўся на цябе са сваёй прынцэсай. Моя невеста?» А ягонай невестай была ручная варона. «Жыве ў палацы», – сказаў крумкач. «Я ведаю ад яе ўсё, што там адбываецца». Крумкач паведаміў Гердзе, што прынцэса гэтага каралеўства вырашыла выйсці замуж за таго, хто будзе самы красамоўным. Народу набегла цьма, але нічога не атрымалася ні першага дня, ні другога. А трэцяга дня з'явіўся маленькі чалавек з торбою за плячыма. «Гэта, відаць, былі ягоныя саначкі», – прапыніла Герда. «Цалкам магчыма», – пагадзіўся крумкач. Ды вось, увайшоўшы ў палац, ён аніколькі не разгубіўся. «Гэта Кай!» – усклікнула Герда. Потым ён пачаў гаварыць і казаў вельмі хораша. Ну і вось, ён упадабаў яе, яна яго таксама. «Ну, вядома, гэта ж Кай! Ах, правядзі мяне ў палац!» – попрасіла Герда. «Лёгка сказаць, ды як зрабіць? Пачакай, паразмаўляю з нявестай, можа, яна што прыдумае», – сказаў крумкач і адляцеў. Ён вярнуўся пад вечар і закаркаў. «Моя невеста ведае, як прайсці ў спальню прынцэсы з чорнага ходу. Дык хадзім?» Калі ўсе агні ў дварцовых пакоях патухлі, крумкач павёў дзяўчынку праз маленькія напаўадчыненыя дзверы. На сходах іх чакала варона. «Мне здаецца, за намі нехта ідзе», – прамовіла Герда. У тую ж хвіліну паўз яе прамчаліся нейкія цені, коні, рыцары са сцягамі. «Гэта сны», – сказала варона, – «не бойся іх». Яны увайшлі ў спальню. З сярэдзіны столі спускалася залатое сцябло, на якім віселі два ложкі у выглядзе лілій. У адным спала прынцэса, у другім Герда спадзявалася знайсці Кая. Дзяўчынка адхінула пялёстак і паднесла свечку. Прынц прачнуўся і павярнуўся. «Ах, это быў не Кай!» Са свайго ложку вызірнула прынцэса і спытала, што здарылася. Герда заплакала, расказала пра сваё няшчасце. Прынц з прынцэсай пашкадавалі Герду. Раніцай яны падарылі ей чаравікі, муфту і раскошную сукенку. А потым гаспадары замка пасадзілі дзяўчынку ў залатую карэту, бітком набітую цукеркамі, пернікамі і фруктамі. «Бывай!» – развіталіся з Гердай прынц і прынцэса, а крумкач узляцеў на дрэва і махаў ёй на развітанне крыламі, пакуль карэта не знікла з вачэй. Апавяданне 5. Маленькая разбойніца.
Карета ўехала ў цёмны лес, золата адразу кінулася ў вочы разбойнікам, якія там жылі. Яны наляцелі на яе, спынілі коні, выцягнулі Герду з кареты. «Бач, якая гоженькая», – сказала старая разбойніца і выняла нож. «Ай!» – яна нечакана ўскрыкнула. Рэч у тым, што яе укусіла за вуха ўласная дачка. «Яна будзе гуляць са мной», – прамовіла маленькая разбойніца. Дзяўчынка была вельмі распэшчана, і ніхто не смеў ёй пярэчыць. Потым яна уселася ў карэту разам з Гердай, і яны памчаліся ў логава разбойнікаў. «Ты, напэўна, прынцэса?» – спыталася маленькая разбойніца. «Не», – адказала Герда і расказала ад пачатку да канца, што з ёю здарылася і як яна любіць Кая. Маленькая разбойніца выцерла Гердзе слёзы і схавала рукі ў ейную цёплую муфтычку. Пасярод вялікай залы з закуранымі сценамі і каменнай падлогай гарэў агонь. У велізарным катле кіпеў суп, а на ражне смажылася мяса. Дзяўчынак накармілі, напаілі, і яны пайшлі ў свой куток, дзе ляжала салома, засланая дыванамі. Трохі вышэй на жэрдачках сядзела шмат голубоў. «Усе маі», – адзначыла маленькая разбойніца. «А вось і мой міленькі старычына Бяшка». І дзяўчынка пацягнула за рогі прывязанага да сценкі паўночнага аленя. «Яго трэба трымаць на прывязцы, а то ўцячэ. Ну, раскажы мне яшчэ раз пра Кая». Герда паўтарыла аповед, і хутка маленькая разбойніца заснула. Але Герда не магла прыплюшчыць вока. Раптам лясныя голубы прабуркаталі. «Ур-ур!» Мы бачылі Кая, ён сядзеў у санях снежнай каралевы. Яны ляцелі над лесам, яна аддыхнула на нас, і ўсе паакалявалі, акрамя нас дваіх. Ур-ур! Яны паляцелі ў Лапланды, туды, дзе вечныя снягі і льды. Спытай у паўночнага аленя. «Так, там заўсёды снег і лёд. Цуд, як хораша», – пацвердзіў алень. А раніцай Герда распавяла маленькай разбойніцы ўсё, што пачула ад лясных голубоў. «Ты ведаеш, дзе тая Лапланда?» – спытала разбойніцу паўночнага аленя. «А хто будзе ведаць, калі не я?» – адказаў алень. «Я нарадзіўся і гадаваўся там». Тады маленькая разбойніца сказала: «Я адпушчу цябе на волю, толькі ты павінен давесці гэтую дзяўчынку да палаца снежнай каралевы». Разбойніца пасадзіла Герду на аленя, потым разрэзала вострым ножом вяроўку, якой ён быў прывязаны, і загадала яму: «Ну, хутчэй, беражы дзяўчо». І паўночны алень нёсся быццам вецер. Па лясах і гарах, балотах і сцепах ён не спыняўся ні днём, ні ўначы. І вось Герда апынулася ў Лапланды. Апавяданне 6. Фінка і Лапланка. Алень спыніўся каля беднай хаціны. Дома была старая Лапланка. Алень расказаў ей гісторыю Герды. Калі дзяўчынка сагрэлася, паела і папіла, Лапланка напісала колькі словаў на сушанай трасцы, прывязала Герду да спіны аленя, і той зноў паскакаў. Праз некаторы час яны дабраліся да дома Фінкі. Яна прачытала пасланне Лапланкі і сунула рыбу ў кацёл. Рыба была прыдатная ў ежу, а ў Фінкі нічога дарам не прападала. Потым Фінка пасадзіла дзяўчынку на аленя, і той пабег на ўсю нагу. Ён даскакаў да куста з чырвонымі ягадамі, развітаўся з дзяўчынкай і стралой памчаўся назад. Бедная дзяўчынка засталася адна аднютка на траскучым марозе. Яна пабегла наперад, а насустрач ей летеў цэлы полк снежных камякоў. Гэта былі воіны снежнай каралевы. Адны нагадвалі велізарных вожыкаў, другія стагаловых змеяў, трэця тоўстых медведзянят. Было да таго холадна, што дыханне дзяўчынкі адразу ператваралася ў густую пару. Але дзяўчынка, нягледзячы ні на што, рушыла наперад і нарэшце дабралася да палаца снежнай каралевы. Апавяданне 7. Што адбывалася ў палацы снежнай каралевы і што здарылася пасля? Сцены палаца снежнай каралевы намяла завіруха, вокны і дзверы зрабілі буйныя сіверы. Сотні агромістых, асветленых паўночным ззянні залаў пераходзілі адна ў адну. Як холадна, як пустынна было ў гэтых белых бліскучых пакоях.
Пасярод самай вялікай снежнай залы знаходзілася замёрзлае возера, і тут стаяў трон снежнай каралевы. Яна усядала на ім, калі бывала дома. Кай зусім сінеў ад холаду, але не зважаў на гэта. Ён поркаўся з плоскімі востраканцовымі льдзінкамі, складаючы з іх розныя фігуры. Яму здавалася, што яны сапраўдны цуд мастацтва, а іх складанне найважнейшы ў свеце занятак. Снежная каралева адляцела ў цёплыя краіны, а Кай заставаўся сам у пустыннай зале, і ў гэты час увайшла Герда. Дзяўчынка адразу ж пазнала Кая, кінулася яму на шыю, моцна абняла і ўсклікнула: «Кай, мой мілы Кай, нарэшце я знайшла цябе!» Але ён сядзеў гэтак жа нерухома, і тады Герда заплакала. Яе гарачыя слёзы ўпалі яму на грудзі, трапілі ў сэрца і растапілі аскепак люстра. Кай зірнуў на Герду. Нечакана ён сам разрыдаўся і плакаў так моцна і доўга, што другі аскепак выпаў з вока разам са слізьмі. Тады ён пазнаў Герду і вельмі абрадаваўся. «Мілая моя Герда, дзе ж ты была так доўга, дзе я быў сам?» Ён азірнуўся навокал. «Як тут холадна!» Кай і Герда рука ў руку выйшлі з ледзянога палаца. Яны ішлі, гаманілі пра ружу, пра бабулю, і на іхнім шляху сціхалі буйныя ветры, выглядала соненька. А калі яны дайшлі да куста з чырвонымі ягадамі, там іх чакаў паўночны алень. Спачатку Кай з Гердаю паехалі да Афінкі, адагрэліся ў яе, дазналіся дарогу дамой і накіраваліся да Лапланкі. Яна пашыла ім новае адзенне, алень праводзіў маладых падарожнікаў да мяжы Лапландыі. Вось і лес. Насустрач на кані выехала маленькая разбойніца. Яна паціснула ім рукі і абяцала заехаць да іх. Потым яна паехала ў свой бок, а Кай з Гердаю у свой. На іхнім шляху зацвіталі веснавыя кветкі, зеляніла траўка. Яны пачулі перазвон і пазналі званіцы роднога горада. Хлапец з дзяўчынкаю падняліся па знаёмых сходах і ўвайшлі ў пакой, дзе ўсё было па-старому, але, праходзячы праз нізенькія дзверы, яны заўважылі, што сталі за гэты час зусім дарослымі. Кай і Герда селі кожны на сваё крэселка, узялі адно аднаго за руку. Так сядзелі яны побач, абое ўжо дарослыя, але дзеці сэрцам і душою, а на дварэ было лета. Цёплае, цудоўнае лета.